Докранися до храма стяни, докранися, і у ній розтворися. Чуєш, у серце дзвонять звони, вічність кличуть, і ти отзовися. Всей душою отчуй полет мощных стенов и вежел высоких, простоводье души взлет. На небесном сивые облаки ты отчуешь огонь и лед, смерть, спадение тяжкой муки. Жить седайного солнца усход, и жить тянутся нитые руки. Тени пробку и голосы над твоими плывут вальшивы. Слухай каждого их, не спеши, то история нашей айчины. На вот час спыняет тут кроки свои, как молитвой святой натолится. Светло, сладжено, Бог у храме беле, в инструмент животворной крыницы. Похваленый Иисус Христос. Щиро вітаю всіх гостей нашої святині. Сьогодні ми відзначаємо велику подію нашої святині, костьолу Святого Юрія в Варнянах 255 років. Треба значити, що парафія у Варнянах нашмат старейшая, їй 562 роки. Перший костьол тут був побудований у 1462 році Мар'яною Сангайло. Костел был драўляны, меў тытул Божага цела. У 1769 годзе, калі быў пабудаваны мураваны касцёл, удава Марцыяна Абрамовіч выказала просьбу аб наданні касцёлу тытула святога Юрія у гонар памерлага мужа Юрія Абрамовіча, які распачаў будаўніцтва гэтай цудоўнай святыні, Божага дому, у якім мы маем магчымасць праслаўляць Бога ўжо 255 год. Схіляем галовы перад усімі, хто меў дачынення да стварэння касцёла, перад святарамі, якія ў розны час служылі тут вернікам, перад веліччу, святасцю, мудрасцю і гісторыяй нашай любай святыні. Бо гэта месца, куды кожны з нас ішоў, ідзе і ўпэўнены будзе ісці па выратаванне сваёй душы. Сцены гэтага храма маглі расказаць многае пра людзей, што жылі тут, пра падзеі, якія адбываліся вакол яго на працягу стагоддзяў. Наш парафіяльны тэатр зрабіў спробу па існуючай інфармацыі аднавіць асноўныя падзеі з жыцця касцёла ў Варнянах. Сёння мы прапануем усім дакрануцца да сівой даўніны, да гісторыі нашай святыні. Сардэчна ўсіх запрашаю. Мястэчка Варняны вядомае з 1391 года як уласнасць вялікіх князёў літоўскіх. Праз стагоддзі у розны час варняны належалі роду Сангайлаў, Свірскіх, Осцікаў, Абрамовічаў, Снядэцкіх, Мілашаў, Хамінскіх і іншых. Найбольш плённы перыяд для варнян быў тады, калі яны былі ўласнасцю Абрамовічаў. Менавіта ў гэты час і распачалася будова мураванага касцёла. Задума пабудаваць мураваны касцёл замест драўлянага належала Андрэю Абрамовічу. Яго стрыечны брат Юрый Абрамовіч узвёў сцены храма, а прадоўжыла справу мужа удава Марцыяна Абрамовіч. Як сёння, так і ў тыя дні сярод людской вазні і мітусні навінаў шмат, што не кажы, можна пачуць было на кірмашы. Я вам зараз расскажу. Почекайте, поставлю базаромейстера. А что, ты проспала, что ли? Моя, ты не проспала. Скажу, что я заранее расскажу. И что? И шла Проспанский двор Абрамовича. И что? Такое я почула. И что? Пани Марцыяна
Ведаеце, на кого лаялася? На лакейскую жонку. А ведаеце, что такая утворила? Что додумалася? Своих свиней кормила от панской кухни. Вот подумала. Вы дозналась? Ну, дозналась. Кажу ж табе. Пэўна, шафа Ружинский. Ён дакладна ў двары сваім ведае, ён і давёз. И долго. Няма чаго на чужое разяваць. И правда, ну, Чакайте. Он ідзе по каёлка пані Марцыяны Магдалена. Ще ўсё і распыталі. Сколько сёння тут люду? Добрый день, шановные панове. Ну, ці разживусь я сёння у вас свеженьким мятком. Конечно. Падыходзьце сюды, для пані Марцыяны, лепшы мядок, свеженькі. Ох, мядок, мядок. молочка. И пирожки. Ага, мядок. Вось гэты, жоўтенькі, залацісты, не перестойны. Бяру. Салодкі, найлепшы. Гэта вам на мяжокі. Так. А яшчэ і піражочки. Да, мядочка. Дякую вам. Піражочки ж можна, грошики вам. Магдалена, я ж то шумно було зранку у дворі, он Геля казала. А что все Геля казала? Что я казала? Более казать ничего не буду. Панове, усе ў двары ведаюць пра інструкцыі пані Марцыяны для слуг. Але усё ж таки знаходзяцца тыя, што іх парушаюць. Ну, а пані Марцыяна дужа гэтага не любіць. Так, яна у нас сапраўдная гаспадыня. І ў двары парадак, і для людзей стараецца. Вунь якую музычную капелу арганізавала. Арганізавала. Ой, якая па мне. Возьму я еще у вас с собой. Правда кажешь, действенная жанчина, энергичная такая. Шкода только, что удавила рано. А я вам скажу больше. Костелу у Варнянах быть. О, Езу, дочекалися. Пан Юрий успел только стены узвести. Да раптовно помер, думали усё по костеле. Ведаю, что с дня на день до пани Марцыяны приедет архитектор Августин Косаковский. Аж не. Да. Ой, договорилась я с вами. Побегу. Бо вельмі ж любіць моя панечка зраніцы попіць гарбаты со свеженьким мятком. Дякую вам, панове. Самый лепший мядок на варне. Ну, дочекалися. Але колькі роботи зараз ляже на наші плечі, особливо ваші мужчини. Колькі цегли, жвіру да камянёў прыйдзецца перацягаць. Але зато будзе у нас своя святыня. Будем приходить, молиться, с добрыми людьми спотыкаться. А гэта самае галоўнае. Праз некаторы час варняны наведаў Аўгуст Касакоўскі, віленскі архітэктар, аўтар такіх архітэктурных праектаў, як касцёл святога Міхаіла Арханёла ў Шумскасе, касцёл адведзенай свяцейшай Дзевы Марыі ў Кальварыі Жамойцкай, палац Тышкевічаў і бернардынскі касцёл у Валожыне, дамініканскі касцёл у Астраўцы і многіх іншых. І вось, той самы архітэктар Касаковскі рашыў праект мястэчка паказаць, самой заказчыцай сустрэцца асабіста, каб усе нюансы тут абмеркаваць. Пані Марцыяна, до вас архітектор Косаковський. Пан Косаковський, проходьте, коли
ласка, пані Марціяна чекає вас. Dzień dobry, pani Marcyjana. Вітаю вас на землі Варнянській. Прошу пана поліцейська. Проходьте. Сядайте. Магдалина. Принеси нам гарбату. Як добралися, пан Косаковський, ці не ставилися? Дякую. Цудовно. Шлях вельми цудовний. І так легко приїхалося до вас. Ведаєте, шановна пані Марціяна, я ось менавіта разгледзеў усе ваши задумы наконт рэканструкцыі мястэчка Варняны. Вось глядзіце, што ў мяне атрымалася. Так, так. Але, пане, мне неохотно, каб Варняны стали уникальным местом. У гэтым я ўпэўнены. Я прапаную цэлую забудову, якая будзе уяўляць сабою плошчу з 2 радамі дамоў, злучаных паміж імі аркамі. У іх будуць жыць сяляне. У забудову войдуць карчма і гандлёвыя рады. Дамінанта ж забудовы будзе мураваны касцёл у стылі барока, сцены якога узведзены вашым пакойным мужам. Побач з касцёлам будуць дом парафіяльны і плябанне. Ого, барока. Гэта ж адзін з самых эфектных стыляў. Я б нават сказала, што ён духоўна ўзвышае чалавека. Асноўны акцэнт мы зробім на галоўным двухвежавым фасадзе касцёла, што будзе вызначаць вытанчанасць і ажурнасць сілуэта. Цэнтральная частка будзе завершана высокім двух'ярусным франтонам. Так, так, так. А што ж тады размесціцца над уваходным памяшканнем? Тут, а тут, вось менавіта, будуць арганістыя хоры з пластычным хвалістым абрысам агароду. Дарэчы, касцёл будзе мець адзін прамавугольны неф, падзелены сістэмай спараных пілястраў і падпружаных арак на 2 часткі. Цудоўна. Мне падабаецца. Ну што ж, тады за работу. Справа для мяне заўжды гэтая прыносіць задавальненне. Тым больш мяне чакае добрая дарога да Вільні. Хачу за святла сёння, каб быць там. Магдалена. Прошу ваше паліто. Дякую вялікае. Да сустрэчы. Всяго найлепшого. Ваш капялюш. Пані Марціяна добре себе адчуває? Так, так, Магдалена. Я счастливая. О, Боже! Справа Абрамовичаў
продолжается. Дорогая наша любая пані Марціяна, дякую вам вялікі. Паверце, люд вар'янскі ніколі вас не забудзе і заўсёды будзе маліцца за вас. Нас чакае вялікая справа. Ну а зараз адпачываць. Будаўніцтва касцёла прадаўжалася да 1769 года. Дарэчы, за 2 гады да гэтага Марцыяна Абрамовіч заснавала пры варнянскім касцёле дамініканскую місію, запрасіла з астравецкага кляштара манаха-дамініканца. І вось 28 кастрычніка 1769 года адбылася вялікая падзея для варнян. Касцёл пад іменем святога Юрыя быў асвечаны віленскім біскупам Томашам Ігнацыем Зянкевічам, якому перадаў гэта права ардынарый Ігнацый Якуб Масальскі. Радасці не было канца. Людзі бязмежна былі ўдзячны пані Марцыяне. Задаволена вынікам была і яна сама. Хоць знешне моцнай выглядала пані Марцыяна, аднак ранімаю жанчынаю была. Бывала, і з партрэтам мужа размаўляла, калі ў пакоі заставалася адна. Дорогі, любы мой Юрый, не было б і дня, каб я ў думках не звярталася да цябе за дапамогай. Мне, як жанчыне, было вельмі нелёгка, але я заўсёды адчувала тваю прысутнасць і тваю падтрымку. Справа, пачатая табою, завершана. Учора ў Варнянах адбылася ўрачыстасць. Наш касцёл асвечаны. Цяпер ён па праву будзе служыць люду вернаму. Сваім жыццём, сваімі ўчынкамі ты заслужыў, каб гэты касцёл насіў імя тваё і твайго святога. Ведаеш, прыйдзе час, і мы з табою з'яднаемся на нябёсах. Але я б хацела з'яднацца і з гэтай святыняй, з гэтым мястэчкам. Таму я рашыла, што некалі ў тэстаменце буду прасіць пахаваць мяне пад парогам нашай святыні. А людзі былі ўдзячны сваёй пані, не раз візітам да яе ішлі, каб за касцёл, узведзены жаданы, падзякаваць ад сэрца і душы. Слухаю вас. З візітам да пані Марцыяны. Пачакайце. Пані Марцыяна, да вас візітёры. Заві. Праходзьце, пані Марцыяна чакае вас. Дзень добры, панічка. Добрый день. Что здарылася? З чым прыйшлі? Бачыцца мы или нешта хочаш мне казаць? Пані, панічка, дзякуй вялікай вам за літасць. Дапамаглі майму Міхасю. І доктарам, і мёдам, і жывы застаўся, і здаровы. А за касцёл? Божа, як удзячны мы вам за касцёл. Мы дзякуем Божаньку за тое, што вы для нас робіце. А моя сям'я, асабліва за каровку, якую вы нам далі, каб мае дзеткі без малачка не засталіся. Дякую, што ў нас ёсць цяпер свая святыня, ды яшчэ такая прыгожая. А які прыгожа алтар нашай святыні, такога я нават у вільні не бачыла. А я гляжу на трасу Вознесения, что голову алтары.
Дальше бы и сама полетела бы за Иисусом. Вось менавіта абразы Вознесення і святы Ян Непамук, напісаныя вучнямі вядомага мастака Чаховіча, перавезены па маёй просьбе з касцёла святого Казіміра ў Вільні да нас. А якщо он говорить казання на амоні, то чувать аж на двори. Панечка, ми як будемо молитися за вас і за усю вашу сім'ю. Нехай пан Бог адорить вас усіми небесними і земними добротами. Здоров'я моцного вам. Я толькі хочу сказаць вам одно, што наш касцёл – гэта наша агульная справа, і жыць мы павінны на яго праслаўленні. Ідзіце з Богом. Касцёл з тых часоў жыў сваім звычайным жыццём. Спраўляліся святыя імшы, ладзіліся ўрачыстасці. Пры касцёле была створана варнянская парафіяльная школа, пазней народнае вучылішча, у якім закон Божы выкладалі святары. Касцёл перажыў 3 вайны: напалеонаўскую, першую і другую сусветныя войны, і не быў разбураны. Гэтаму спрыяла шчырая малітва, моцная вера, як з боку простага люду, так і з боку святароў, якія з'яўляліся прыкладам мужнасці, духоўнасці, самаадданага служэння Богу і людзям. Ваенныя часы былі нялёгкімі. У гады Вялікай Айчыннай вайны, падчас палітыкі жорсткага знішчэння яўрэйскага насельніцтва, а яўрэяў у варнянах у той час было шмат, знаходзіліся людзі, якія імкнуліся ім дапамагчы. Адным з такіх людзей быў святар, ксёндз-дзекан Ян Селевіч, які служыў пробашчам у варнянах з 1930 па 1942 год. Ксёндз Ян Селевіч у народзе быў вядомы сваёй гуманнасцю, жаданнем памагаць, і кожнага, хто меў у ім патрэбу, імкнуўся всякім чынам падтрымаць. Сыночек, пробачьте, панечки, скажите, где живет пан Ян Селевич? Апошний дом по этой улице. Дякую вам, Яні. Пойдем. Можно до вас? Так, коли ласка, проходьте. Я не ведаю, як з вами по-католицку привітатися, тому що ми євреї. Але нам сказали, що до вас можна звернутися. А что у вас здарилось? Здарили себе так. Ми не ведаємо, куди нам істи, що робити. Не переживайте. Присядьте, отпочните, а я вам водички налью. Я Соломея Городовская. А гэта мой маленький сынок Гірша. По воле несчастного Люсу мы попали в Виленское гетто. Моего старейшего сына и мужа расстреляли немцы. А мамочка моя не вытрымала и померла в гетто. Не переживайте, Бог з нами, Ён не покине вас. Зараз нечто придумаем. Мама, я хочу есть. Ой, что ж это я одразу не подумал? Идем со мной. А чому наш народ так не любить? І в чим? У чим же ми виноваты? У чим виноваты наши эти? А в чим
провинився мой старейший сын и муж, якого пронзили фашистские пули. А чим виноватый мой сынок Гирша, який покутує у своїх 8 год? А як жить далей? А що робить? Тіють у нас будущее, Боже. Ось і ми вернулися. Поцелуйтеся і ви. Добрый вы человек. Дякую Богу, что послал нам этого человека. Ось, положу этот кусочек. Хай буде напиток. Не переживайте. Не переживайте, як стемнее, пойдем до моих добрых знакомых в одну невялічкую вёсочку. Там побудете несколько дён, а пасля я вас на своем коне связу в іншее небезпечное место. Никого не хочется подвести. Святый человек. Идем лучше. Ксёндз-декан Ян Селевич помер 9 снежня 1942 года. Сердце святара перестало биться у стенах нашей святыні. Пахаваны на парафіяльных могілках у мястэчку Свір Мядзельскага района. А яўрэйская сям'я, дзякуючы яму, выжыла. У 2000 годзе з падачы выратаванай сям'і Барадоўскіх ксёндз Ян Селевич удастоены ў Ізраілі звання праведнік народаў свету. Гэткімі ж годнымі святарамі, якія ў розныя часы служылі ў Варнянах, былі Юзаф Шалкоўскі, Якуб Шулейка, Мечыслаў Катылевіч, Антоній Нянеўскі, Уладзіслаў Пілтыцкі, Эдвард Мірончык, Юльян Колб-Сялецкі, Браніслаў Федарович, Адам Барановскі, Уладзіслаў Курпіс-Гарбоўскі. Схіляем перад імі галовы. А час ішоў. І час няпросты, бо 40 год Дом Божий не спаў. З 50-х аж до 90-х. Касцёл не жыў, а проста існаваў. У пасляваенныя гады касцёл у Варнянах, як і многія ў Беларусі, быў зачынены. Апошнія запісы гэтага часу у касцельных кнігах датуюцца. Хрост 14 лістапада 1948 года, шлюб 23 лістапада 1948 года. Касцельныя, літургічныя прадметы, абразы, фігуры і ўсё, што належала касцёлу, часткова забралі другія парафіі, а ўсё астатняе разрабавалі. Ад таго часу засталіся фігура сэрца пана Езуса, якая знаходзілася ў астравецкім касцёле, фігура пана Езуса Бичаванага, што захоўвалася ў гірвяцкім касцёле, манстранцыя і рэліквіярый святых Станіслава Казіміра і Фларыяна. Гэтыя рэчы вярнулі людзі. Будынак паступова разбураўся, і такі паўразбураны ён прастаяў да сярэдзіны 80-х гадоў, калі стаў выконваць функцыю сельскага клуба. Канцэрты, дыскатэкі, танцы, гульні. У гэтых сценах шмат чаго было. А кожны тыдзень на індзійскіх фільмах то месца вольнага ў зале не было. Дискотека
собрание. Согласилась я сегодня. Ну и напридумляю тебе индийские фильмы. І не кажи, і я наплакалася, але нічого гэтым мітком Чакраворці. Ай, ничего, ай, ничего. Фильм «Жито-жито», то пойдем? Пойдем обязательно. Я своего возьму. Пошли, може, кого ще і убачимо, скажемо. О, дівчата, на наступному тижні привезуть фільм «Жито-жито», то приходьте і скажіть ко мені. Обов'язково. А ви чому сьогодні у клубі не були? Ой, меня мама не пускает. И сама не ходит, скажет, что в этом будинку молиться треба, а не танчить. А ведаете, будинка гэтага могло б увогуле и не быть. Памятаете, як его узорвать хотели? Так что тут дивного? Ён же был паўразбураны. А після того, як дитя гуляючи тут забилося, дык зусім хотели его знищити. Нават план узриву будинка був уже зроблений. Ой, а я и не чула про гэта, что взорвать хотели, так сам не ведала. А як же, хотели. Пам'ятаю, моя тетка казала, що допомог випадок. У той час у Варнянах клуба не было. Вось люди і звярнуліся до ўлады, каб з касцёла зрабіць клуб. Будынак жа вялікі. Вось улада і пошла людям насустрач. Ну а що, як костел, так і клуб служить духовній справі людей. І то правда. Дзякуючы гэтаму будынак захаваўся. Рэстаўрацыю добрую зрабілі сіламі мясцовага калгаса і пры падтрымцы дзяржавы. Малайчына, старшыня калгаса. Вось дзе чалавек за такі кароткі час аднавіў будынак і даў яму новае жыццё. А моя мама ўсё роўна не губляе надзею, што касцёл стане касцёлам. Добре, дівчата, треба йти до хати. Пойдемо. До зустрічі. А на наступний тиждень зустрінемося. Зустрінемося. Будынак выконваў функцыю сельскага клуба з 1982 па 1990 гады. Але вернікі ўсё больш і больш прагнулі вярнуць святыню. Яны збіралі подпісы за гэта, пісалі пісьмы ў розныя інстанцыі, ездзілі ў Маскву, Мінск, Гродна з просьбамі, збіраліся пад будынкам касцёла і маліліся. А люди у сердце мели веру и надею, что и святыня будет принадлежить им, что тени шли под храм, как помолиться, костел имкнулись раздать свои. Ми chcemy Бога, Панно Święta, o usłysz naszych wołań głos, miłości Bożej dźwigać pęda, to nasza chluba, to nasz los, błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. Боже, мы ведаем, что Ты чуешь нас, и верим, что наши молитвы будут почуты. Мы просим одного, каб гэты будынак знов стал Божьим домом, каб тут у касцёле знов загучало Божие Слово и отбывалась Евхаристия. Ой, Отче Всемогутний, просим Тебе, змилуйся над нами, да поможи нам у такой важной для нас справе. Наши продки прославляли имя Бога тут, у гэтай святыні. Боже, дазволь і нам рабіць гэта. Няхай нашы дзеці і ўнукі узбагачаюцца духоўна, бо гэтага вельмі не хапае. Маці Марыя, заступіся за нас перад Сынам Сваім, і няхай станецца ўсё на сваём месцы, і касцёл стане касцёлам,
Божым домом для ўсіх нас, вернікаў Варнянскай парафіі. Благословка Пані, благослов шельки стан, ми chcemy Бога, ми подані, Он нашим крулем, Он наш Пан, ми chcemy Бога, ми подані, Он нашим крулем, Он наш Пан. 31 студзеня 1990 года за нумаром 596 Астравецкі раённы савет народных дэпутатаў пастанавіў перадаць будынак касцёла для вернікаў Варнянскай парафіі, але яшчэ з умовай рашыць гэта пытанне на агульным сходзе калгаснікаў. 27 лютага 1990 года адбыўся агульны сход калгаснікаў, які аднагалосна падтрымаў гэта рашэнне і пастанавіў перадаць будынак святыні парафіі ў 5-дзённы тэрмін, што і было выканана. І вось наступіў доўгачаканы і вельмі радасны дзень для парафіян. 11 сакавіка 1990 года наш касцёл быў асвечаны біскупам Тадэвушам Кандрусевічам. З гэтага часу пачынаецца новая гісторыя. Гісторыя, у якую, маем надзею, ніколі больш не ўмяшаюцца іншыя планы. Касцёл аднавіўся і з кожным годам становіцца ўсё больш прыгожым. І заслуга ў гэтым святароў, якія служылі і служаць. Ксёндз Здзіслаў Пікула, які стаяў ля вытокаў аднаўлення касцёла з 1990 года. 24 гады верай і праўдай служыў у нашай парафіі. Ксёндз Павел Звяжынскі, які на працягу 6 год годна прадаўжаў справу свайго папярэдніка. Ксёндз Віктар Захарэўскі, дзеючы наш пропашч, чалавек нястомнай энергіі, адданай сваёй справе святар, дбайны гаспадар, які клапоціцца пра душы сваіх вернікаў і аб стане касцёла ў Варнянах і каплічкі ў Вароне. Заўжды памятаем вас у сваіх молитвах. Нашему костелу 255 год. Цешимся, что варняны мают такую цудоўную святыню. Святароў, якія шчыра і аддана нясуць службу на праслаўленне Бога і на карысць людзям. Радуемся, что маем магчымасць кожны дзень хадзіць у храм Божий і молиться. Бо малітва – гэта шчырая размова з Богом. Молитва – святло души. Гэта найвялікшае добро, бо гэта супольнасць і єднасць з Богом. Разделен,
Щиро дякую усім за сьогоднішній пригожий цінний Іван Бог нам дає. Хай Бог усім спектакль благословляє.